Вітаю, шановне господарство, з вами Ярослав Стешик. У Савеце Рэспублікі стварылі новы орган заканадаўчай улады – Савет старэйшынаў. Аксакалаў набіраюць з былых дэпутатаў на грамадскіх пачатках, каб яны рабілі рэкамендацыі для дэпутатаў сённяшніх. На першым паседжанні старшынёў Савету старэйшынаў абралі Барыса Батуру, які запомніўся як кіраўнік Магілёўскай ды Менскай вобласцяў. Але ёсць яшчэ больш важныя навіны. Нет на него статьи, надо придумать и посадить его на долгую пустошь. Як шили справу Сергею Тихановскому? Нами было проведено целое расследование по всем видеозаписям, которые попали в СМИ. Одни и те же люди, которые окружали человека. Зноў на расійскай нафтагазовой игле. Используются в том числе и политические рычаги давления на Республику Беларусь. День бляхара у Могилеве. Хотелось летать или пришлось ползти. Травматологи раяць без патрэбы не выходзіць. Ініцыятыва «Байпол», створаная былымі следчымі і аператыўнікамі, апублікавала матэрыялы, якія сведчаць пра палітычную замову крымінальнай справы супраць Сергея Тихановскага, а таксама цэлага шэрагу беларускіх блогераў і актывістаў. У расследаванні называюць людзей, якія могуць мець дачыненне да фабрыкавання справы. У ситуации разбиралась Катя Малей. Нет на него статьи, надо придумать и посадить его на долгую пустошь. Гэтак, паводле расследавання ініцыятывы «Байпол», гучаў загад асабіста ад экс-міністра ўнутраных справаў Юрыя Караева адносна Сергея Тихановскага. Аб'яднанне работнікаў сілавых структураў сцвярджае, што была прыдуманая цэлая схема злачыннай групы Тихановскага. У «Байпол» заяўляюць, што маюць цэлы шэраг іншых доказаў, якія раскрыць пакуль што не могуць. Также там была одна из фотографий, где были провокаторы. Но нами было проведено целое расследование по всем видеозаписям, которые попали в СМИ. Одни и те же люди, которые окружали человека, то есть там выделены красными кружочками, скажем так. Люди это в штатском сотрудники или же их агентурная сеть, которые одновременно уже были в момент задержания около бусиков. Это каждый человек может скажем так, они все в масках прячутся, но по их одежде, по кепкам любой может провести такой анализ. Як вынікае з расследавання ініцыятывы, удзельнікі меркаванай правакацыі атрымалі павышэнне з пазнакаю за праяўленую стараннасць, а Сергей Тихановскі – артыкулы крымінальнага кодексу. У прэсавай службе Міністэрства ўнутраных справаў каментаваць сітуацыю праз тэлефон адмовіліся. Папрасілі традыцыйным шляхам спачатку запыт праз электронную пошту, а потым і ўсе размовы. То, што тут ёсць палітычны матыў уладаў у ягоным пераследзе, гэта відавочна і гэтага дастаткова. Что тычыцца абвінавачванняў, яны былі еще просто не абгрунтаваныя, і ў дзеяннях Тихановскага няма складу злачынства вовсе. Чалавек реалізоўваў свае законныя свабоды, у тым ліку і права удзельнічаць у выбарах і кіраванні сваёй краінай. Паводле «Байпол», у выніку злачынных дзеянняў фігурантаў справы Тихановскі незаконна утрымліваецца пад вартай у сфабрыкаванай крымінальнай справе. Сёння акурат мінае 7 месяцаў з дня затрымання. І апытаныя намі Менчукі пра Тихановскага памятаюць. Он хотел быть кандидатом в президенты, вот. Поэтому там сидит. У нас никому нельзя быть президентом. Борьба за власть. Честно сказать, потому что папик наш любимый любит только себя. И только он должен руководить Республикой Беларусь. Вы сами прекрасно понимаете, пока эта система, то все будут там. Человек пострадал за свою позицию, за свое мнение. Он высказывал свое мнение, свои принципы. Ну, за правду. Перейшов не там дорога, напевно. Конечно, очень хотелось бы, чтобы его выпустили. Потому что это просто преступление. За ўвесь час зняволення Тихановскія размаўлялі толькі аднойчы праз тэлефон. Цяпер сувязь толькі праз адвоката. Он не жалуется. Он понимает, что он находится в тюрьме так же, как тысячи белорусов. Более 30 тысяч белорусов прошли через СИЗО. Сидит он в одиночке. Сидит он в Жодинской тюрьме.
Вы сами понимаете, что такое сидеть в тюрьме, тем более находиться там 7 месяцев. Сергея Ціхановскага затрымалі ў горадні падчас перадвыбарчага пікету за вылучэнне на прэзідэнта ягонай жонкі Светланы Ціхановскай. Яго вінавацяць у арганізацыі дзеянняў, што парушаюць грамадскі лад і ў перашкодзе ажыццяўлення выбарчых правоў грамадзянаў. Блогера прызналі вязням сумлення як беларускія праваабаронцы, так і іхныя калегі з Amnesty International. Катя Малей, Александр Папко, Белсат. Агулам у Беларусі праваабаронцы прызналі палітычнымі вязнямі 169 чалавек. Сёння суд Першамайскага району Менску пачаў разгляд крымінальнай справы супраць паштальёнкі Ларысы Танкашкур. Ёй 56 гадоў. Жанчыну вінавацяць у перадачы асабістых звестак на 35 сілавікоў аднаму з тэлеграм-каналаў, які выступае супраць міліцэйскага садызму. Хроніку палітычных рэпрэсіяў адсочваў Ігар Станкевіч. 1,5 гады калоніі агульнага рэжыму для Дзяніса Керешчанкі і 7 гадоў калоніі узмоцненага рэжыму для Уладзіміра Гароха. Суддзя Навагарадскага раёну Васіль Аляхновіч вынес прысуд у гучных справах палітычных вязняў. Іх абвінавацілі ў закліках да ўзброенага супраціву падчас сустрэчаў з выбарнікамі. Абвінавацілі Уладзіміра Гароха і ў публічнай абразе Александра Лукашэнкі праз Вайбер. Мужчыны вінаватымі сябе не прызналі. В нашей стране несправедливость. За более серьезное преступление, которое совершают органами, так сказать, власти, вообще никаких мер не принимается. А здесь абсолютно надуманное преступление. Даже за убийство дают меньше, чем здесь дали такой срок. А суд Ленінскага району Менску пачаў разглядаць справу 20-гадовага Віктара Акцістава. 10 жніўня падчас затрымання ён спрабаваў адбіцца. Тады сілавікі моцна збілі маладзёна, адвезлі ў Жодзіна, а потым нечакана выпусцілі. Але пазней ізноў затрымалі. Яго вінавацяць у гвалце над міліцыянтам. Пракурор запрасіў Віктару 2,5 гады калоніі агульнага рэжыму. Падтрымаць маладзёна прыйшлі нават ягоныя выкладчыкі. Віктар не агрэсіўны, па-першае. Ён думаючы чалавек. Ён чалавек, які эмоцыям не паддаецца. Каб нешта выказаць, некую думку, ён спачатку будзе думаць. Студэнту-медыку Александру Ткачову суддзя чыгуначнага суда Віцебску Алена Цыганкова прызначыла 5 сотняў арышту. За краты маладзёна забралі адразу з залы суда. Яго прызналі удзельнікам несанкцыянаванага пікету падчас запісу відэазвароту супраць гвалту і за новыя выбары. Мы студенты витебских университетов, будущие специалисты, от которых напрямую зависит процветание нашей страны. Яшчэ 2 удзельніц звароту, Яніну Вакар і Юлію Хомчанку, суд пакараў штрафам 108 і 135 рублёў адпаведна. Я так не думаю, что это пикет, или это просто личное выражение своего мнения. Вот. И, конечно, 5 базовых за это давать, да и вообще судить за это я считаю неправильно. То есть люди должны высказывать свою позицию, как они считают нужным. И это не должно быть запрещено. Сёння беларускія суды разгледзелі 17 адміністратыўных і 7 крымінальных справаў. За кратамі застаюцца 169 палітычных вязняў. Сярод іх нашыя калегі, журналісткі Белсату Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова, ды журналістка Тутбай Кацярына Барысевіч. Ігар Станкевіч, Белсат. Працягваем выданне «Аб'ектыву». Можна забыцца пра дыверсіфікацыю паставак, амерыканскія танкеры ды гісторыю з расійскай бруднай нафтай, якая сапсавала абсталяванне беларускіх трубаправодаў ды НПЗ. Для чыноўнікаў Александра Лукашэнкі Расія зноўку надзейны і галоўны прадавец нафты. Роман Галоўченка дэкларуе, што ягоны ўрад ужо дамовіўся з Расіяй аб пастаўках і нафты, і газу на выгадных умовах. Пра палітычныя складнікі ў коштах на энерганосбіты Юлія Лабанова. Канец года – час, калі афіцыйны Менск традыцыйна вядзе перамовы аб пастаўках нафты і газу. Пазыку ў $200 мільёнаў «Газпрама» Беларусь сплаціла цалкам і ўзгадніла кошт на лета, амаль на ўзроўні сёлетняга. Дамовы з расійскімі пастаўляльнікамі падпісалі і па нафце.
Зноў беларускі бок стараецца там альбо $1 альбо $2 адарваць ад Расіі, быццам гэта добра для вытворцаў. Але зноў паглядзім на кошты на вытворцаў, кошты электраэнергіі, вось кошты паліва. Ну зноў яны вельмі уже слаба адрозніваюцца ад таго, што маюць пакупнікі вытворцы іншых краін. Кошт і аб'ёмы паставак расійскага чорнага золата афіцыйна пакуль не называюць. Аднак паводле крыніцаў інфармагенцтва Reuters гаворка пра 4,5 мільёны тоннаў сыравіны ў першым квартале. Цана на ўзроўні 2020 году. Што праўда, дамова на лета не прадугледжвае міжбюджэтнага разліку за нафту. Гэты механізм кампенсаваў Беларусі прэмію расійскім пастаўляльнікам, за якую давялося плаціць пасля ўвядзення падатковага манеўра. По тем оценкам, которые есть, это не сильно-то большая там, и даже компенсация будет по этому году. То есть это миллионы, там, по-моему, десятки даже миллионов долларов. Ну, это не фантастические какие-то суммы, которые там, ну, стоит там, скажем, нам серьезно на них обращать внимание. На пачатку года Беларусь актыўна шукала альтэрнатыўных пастаўляльнікаў нафты. Перамовы вяліся са злучанымі штатамі, Саудаўскай Аравіяй, Нарвегіяй, Азербайджанам. Аднак цяпер чуем пераказаныя заявы беларускіх чыноўнікаў, што Расія гатовая забяспечыць 18 мільёнаў тоннаў сыравіны. Мінімальна неабходны для нашых нафтаперапрацоўваючых заводаў аб'ём, за невялікім выключэннем. На 2021 год осталась возможность поставки где-то 1 или 2 танкеров в месяц через Украину. Это, скорее всего, будет азербайджанская нефть. Пастаўкі праз нафтаправод эканамічна найбольш танны варыянт, чым дастаўка ў порт, транспартаванне ў цыстэрны і дастаўка чыгункай. Штопраўда, Украіна вырашыла праблемы з выпампоўваннем кансервацыйнай вадкасці на асобных адцінках трубаправоду Адэса-Броды. Аднак дзеля забеспячэння эканамічнага эфекту ад эксплуатацыі ў Украіне патрэбны кантракт хоць бы на 5 мільёнаў тоннаў нафты на год. Патрэба ж ім адпадае, калі Расія і Беларусь дамовяцца на пастаўкі 18 мільёнаў тоннаў з магчымасцю павелічэння, адзначае энергетычны эксперт Геннадзій Рабцаў. Я бы очень так аккуратно относился к высказываниям руководителям правительства Республики Беларусь, которые утверждают, что контракты подписаны исключительно на замечательных для Беларуси условиях, и там они супервыгодные. Цана складае амаль 90% ад сусветных коштаў, а да 2024 мае зраўняцца з імі. Аднак прыпыненне крокаў пошуку альтэрнатыўных паставак нафты можа быць абумоўлена таксама палітычнымі матывамі. Зацікаўленасцю ў падтрымцы рэжыму Лукашэнкі з боку Масквы, мяркуе украінскі эксперт. Юлія Лабанова, Белсат. Смутная навіна для тых, хто сочыць за светам моды. Памёр сапраўдны сведка і стваральнік моднай эпохі, мадэльер П'ер Карден. Французскі мадэльер італьянскага паходжання меў 98 гадоў, і ён увайшоў нават у прымаўкі, а таксама быў першым мадэльерам, які зніжаў кошты на свае рэчы. І такім чынам вопратка ад Кардена стала дасяжная шырокім колам жыхароў Еўропы і Амерыкі. Тут вы бачыце тое, што я стварыў за 70 гадоў, і гэта асабістая праца, якая нагадвае мяне, якая нікога не пераймае, бо капіяванне звязанае з густам. А стварэнне нельга абмяркоўваць, вы яго або любіце, або ненавідзіце. Але яно паказвае, што ўва мне ёсць, маю псіхіку, маю волю ствараць формы, тканіны, колеры так, як я іх адчуваю, як я хачу іх паказаць людзям. Насамрэч, я паспрабаваў зрабіць гэта не так, як іншыя, каб стаць сабою. Падабаецца гэта людзям ці не, гаворка не вядзецца. Мы павінны быць рознымі, каб нас пазнавалі без згадкі імя. Гэта Карден, а гэта іншы. Эволюция. Я думаю, што мода не можа быць стабільная. Ёсць стыль, які людзям падабаецца або не падабаецца, але ён павінен змяняцца. Мой гэта сучаснасць, мінулая, будучыня. То бок, будучыня яшчэ не тут, але яна стане мінулым.
У горадні ў цэнтры гарадскога жыцця праходзіць беларуская ялінка, куды арганізатары запрасілі таксама і дзетак рэпрэсаваных гарадзенцаў. Імпрэзу зладзілі звольненыя акторы драматычнага тэатру, святочнае афармленне падрыхтавалі гарадзенскія мастакі. Цэнтр гарадскога жыцця разам з крамай «Адметнасць», парталам «Гродна Лайф» і «Мова на нова» арганізавалі і падарункі. А пакуль дзеці бавяць час, іхныя бацькі могуць паглядзець святочную выставу мастачкі Валянціны Шобы «Калядныя конікі». Па-першае, свята павінна быць святам. І вельмі прыемна, што дзеці заўсёды хочуць, каб з імі гулялі, каб вершы камусьці расказваць. Нашы маленькія гарадзенцы, яны вось сюды прыходзяць, маюць вось такой вопыт размаўляць на беларускай мове, чуць родную мову. Ни с детьми, вообще ни с людьми, чтобы у нее атмосфера была такая, наша, белорусская атмосфера, чтобы ребенок попадал в эту атмосферу, чтобы он ее чувствовал, гордился ею, это очень важно. Дети все могут присутствовать. Тут как бы без вопросов. И в дальнейшем, опять же, инсталляция и выставка еще будут работать. Каждый может привести и ребенка, сфотографировать как в какой-то зоне, и заодно посмотреть волшебную рождественскую выставку «Валентин». Сёння жыхары Магілёўскай вобласці назіралі прыгожую, але скрайне небяспечную прыродную з'яву – ледзяны дождж. Яшчэ з учора дарогі пачалі пакрывацца лёдам, а з раніцы Магілёў ператварыўся ў вялізную коўзанку. Камунальнікі не далі рады з ледзяным панцырам, а абледзянелыя правады не далі тралейбусам выехаць з дэпо. У траўмапункты за сёння звярнуліся не менш за 40 чалавек пацярпелых ад ледзяных траўмаў. Сложно чистить машину довольно-таки долго. Вот минут 20 уже стою шкребком. Как-то пытаюсь. Ну, уже вроде все нормально почистил. В окно, как увидела, деревья обледенелые. У меня очень красивая картинка, но представила себе, что на улице страшно было. Хотелось летать или пришлось ползти? С дому сложно. Очень по травке. Аккуратно идем, стараемся не поломать ноги. Мы передвигаемся на транспорте. Вот. Стараемся не ходить пешком. От остановки трудно дойти до работы. Все обледенело кругом. Не посыпаны дороги, плохо убирается, ну, плохо работает дорожная служба, так скажем. Это просто невозможно. Если предыдущий гололед все ползали на карачках, но было сухо, то этот гололед на карачке не станешь, потому что ты сразу в луже.
Якім будзе надвор'е заўтра, пабачым праз момант, а потым размова дня Віталя Цыганкова. Пытанне, чаму беларуская рэвалюцыйная драма не мусіла скончыцца ў жніўні. З вамі быў Яраслаў Сцешык. Да сустрэчы заўтра.